Евангелле паводле Лукі. Бацькі Езуса хадзілі штогод у Ерузалем на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, яны ўзышлі ў Ерузалем паводле звычаю свята. Калі па заканчэнні дзён свята вярталіся, застаўся хлопец Езус у Ерузалеме, і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. Думаючы, што ён ідзе з пілігрымамі, прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Ерузалем, шукаючы яго. Пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх, а ўсе, хто слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам яго. Убачыўшы яго, яны здзівіліся. І сказала яму маці ягоная: «Дзіця, чаму ты зрабіў нам так? Вось бацька твой і я балюча перажывалі, шукаючы цябе». Ён сказаў ім: «Чаго ж вы шукалі мяне? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» Але яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. І ён пайшоў з імі і прыйшоў у Назарэт, і быў паслухмяны ім. А маці яго захавала ўсе гэтыя словы ў сэрцы сваім.